Усім прывітанне. Сёння мы прыгатуем бульбяную каўбасу, або, як яе яшчэ называюць, бульбяную кішку. Яе гістарычнай радзімай лічыцца Беларусь, хоць з цягам часу страва стала шырока вядомай і ў Літве, і ў Польшчы. Бульбяная кішка ўвайшла ў нацыянальную кухню ў 19 стагоддзі разам з распаўсюджаннем бульбы. У некаторых рэгіёнах Беларусі можна сустрэць і іншую назву ройка. Найбольшую папулярнасць бульбяная кішка атрымала на захадзе краіны, асабліва шырока распаўсюджана на Браслаўшчыне. На поўначы ж краіны гэтая страва сустракалася даволі рэдка. Бульбяная каўбаса або кішка звычайна гатавалася толькі на вялікія святы, калі забівалі кабана, падавалі яе з агурковым або таматным расолам, квашанай капустай, кіслым або свежым малаком. Сёння бульбяная кішка прызнана часткай нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі як элемент традыцыі прыгатавання страў з таркаванай бульбы. Дакладную грамоўку і іншыя цікавыя беларускія рэцэпты вы знойдзеце ў маім тэлеграм-канале. Калі вам блізкая тэма беларускай кухні, падтрымайце праект праз Buy Me a Coffee. З вашай дапамогай старажытныя рэцэпты не губляюцца, яны вяртаюцца ў паўсядзённае жыццё. Паехалі, але спачатку падпішыцеся, каб не прапусціць новыя рэцэпты з гісторыяй. Сала або свіную грудзінку наразаем дробнымі кубікамі, цыбулю таксама дробна шынкуем. На патэльні добра абсмажваем сала, каб вытапіўся тлушч, затым дадаем цыбулю і гатуем да празрыстасці. Бульбу таруем на дробнай тарцы і злёгку адціскаем лішнюю вадкасць. У бульбяную масу дадаем соль, перац і астылае сала з цыбуляй, добра перамешваем. Папярэдне добра прамытыя і замочаныя кішкі напаўняем атрыманай бульбянай сумесю на 60-70%. Каўбасу выкладваем на бляху, робім некалькі праколаў і адпраўляем у разагрэтую духоўку. Запякаем пры тэмпературы 150-160 градусаў каля 40-45 хвілін да румянай скарыначкі. Падпісвайцеся, ставце падабайкі, пішыце каментары і смачна есці!